Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-беларуску. Не ў прыкметку распачалася зіма, а гэта значыць, што прыйшоў час прадставіць вам чарговы выпуск рубрыкі «Автоп месяца» – афіцыйны топ навіны падзей Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі за апошні восеньскі месяц гэтага году. Ну што, пагналі! NBA незваротна змяняецца проста на нашых вачах. Так, упершыню ў гісторыі лігі колькасць трохачковых кідкоў перавысіла паказчык у 40% ад агульнай колькасці кідкоў з гульні. А дакладней, па стане на канец лістападу крыху больш за 42% кідкоў рабіліся з-за дугі. 4 з 10 кідкоў гэта трохачковыя. Калі ласка, скажыце мне, што тут яшчэ ёсць алды, якія сумуюць вось па гэтаму. Лейкерс аб'явілі пра намер усталяваць статую ў гонар Пэта Райлі. Цяперашні прэзідэнт Майами Хіт правёў 5 сезонаў за каліфарнійскі клуб у якасці гульца і ў 1972 годзе нават выйграў з імі чэмпіянат. Таксама ён аднойчы заваёўваў чэмпіёнства з азёрнікамі як асістэнт галоўнага трэнера ў 1980-м і 4 разы як галоўны трэнер Лос-Анджелесу легендарнай эпохі Шоу-тайм. А яшчэ браў узнагароду трэнер году ў 90-м. Такім чынам Райлі зробіцца 8-м чалавекам у гісторыі Лейкерс, у гонар якога насупраць хатняй арэны клубу усталююць статую. Кліўленд Кавалерс амаль цэлы месяц заставаліся непераможнымі, выдаўшы ідэальную серыю з 15 гульняў без параз. Тым самым клуб з Агайо паказаў другі найлепшы старт за ўсю гісторыю лігі. Да іх такое рабілі толькі две каманды – Вашынгтон у сезоне 48-49 і Х'юстон узору 1993 году. А лепшы старт сезону здараўся толькі аднойчы, і гэта былі знакамітыя 24-0 ад Golden State Warriors у 2015. Дарэчы, усе вышэйзгаданыя клубы пасля такога феерычнага пачатку сезону дабіраліся да фіналу NBA. Ні на што не намякаю, проста інфармацыя. У ноч на 20 лістапада у гульні супраць Мемфісу абаронца Денверу Расел Уэстбрук набраў 12 ачкоў, 10 падбораў і 14 перадач, тым самым аформіўшы трыпл-дабл. І зрабіўшыся першым гульцом у гісторыі NBA, які афармляў 200 трыпл-даблаў у сваёй кар'еры. Як шкада, што менавіта ў гэты дзень у распранальні Наггетс не знайшлося нармалёвага маркеру. І чарговы шалёны рэкорд лістападу. Ветэран Спёрс Крыс Пол у сярэдзіне месяца зрабіўся ўсяго трэцім гульцом за ўсю гісторыю лігі, якому падкарылася вышыня ў 12 000 рэзультатыўных перадач за кар'еру. Да яго гэта рабілі толькі недасягальны ў гэтым плане Джон Стоктан і легендарны Джейсон Кід. Дарэчы, існуе верагоднасць, амаль 100%, што ўжо ў снежні Крыс абыдзе па гэтым паказчыку Джейсона і выйдзе на другое месца ў гісторыі па колькасці зробленых асістаў. Эх, на што толькі не пойдзеш дзеля таго, каб патрапіць у рубрыку «Автоп месяца». Вашынгтон Уізардс правялі ў лістападзе 14 гульняў
і не выйгралі ніводнай з іх. Сітуацыя, калі якая-небудзь каманда прайграе ўсе свае матчы за адзін календарны месяц, здарылася ўсяго 16 раз у гісторыі NBA. Але і тут Wizards адзначыліся асобна. Для іх гэта другі месяц без перамог цягам аднаго календарнага году. Прошлы здарыўся ў лютам 24-га, калі Вашынгтон зліў усе 12 сваіх матчаў. Ну, як кажуць, калі хочаш у сваім складзе пабачыць Купера Флега, пачынай працаваць над гэтым са старту сезону. Вось такімі падзеямі адзначыўся апошні месяц восені ў NBA. А якія лістападаўскія навіны з лігі ці вакол яе дадалі б у гэты топ вы? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і рубрика «Автоп месяца». Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту пра баскетбол па-беларуску, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!